О, Доминика, рады тебя тут бачить. Памятаешь, мы с тобой были у выпуску про телебачення. Конечно, пам'ятаю, Микола, ти вельми добре справився з роллю ведучого новин. А ти була ведучай на радіо Брест. Было вельми цікаво. Да, сапраўды, Микола, а я і інші випуски гляджу. І мне так само приємно бачити сяброў, разом з якими ми здымаліся у чытанцы да Дня Незалежнасці. Гэта з маёй школы, хлопцы і дзяўчаты. Я іх таксама бачыў. А мяне памятаеце? Тебе зовут Микола. Ты был министром у выпуску про книги. Я так само вельми люблю книги. Сябры, а вы ведаеце, дзе Вероніка? Няўжо спазняецца? Можа, штосьці вельмі сур'ёзнае? Так, адказны сакратар не спазняецца, а вырашае, сябры, сур'ёзныя справы. Прывітанне, міністры! Прывітанне! Я вельмі рада вас бачыць, тым больш напярэдадні Новага года. Паглядзіце, якая прыгожая у нас студыя, якія прыгожыя у нас міністры. І я ўпэўнена, вельмі прыгожыя тэлегледачы. Дарэчы, наконт сур'ёзных спраў. Чаму я спазнілася? Даруйце, калі ласка, мне патэлефанавалі вельмі сур'ёзныя людзі, якія хочуць да вас сёння прыйсці, але госці здалёк. Таму мы трошкі пачакаем. Ну а зараз мы разам з вами падвядзем вынікі работы нашага міністэрства за цэлы год. Як у сапраўдным міністэрстве? Так, міністр Артур, як у сапраўдным міністэрстве. Сябры, роўна год таму, у снежні 2023 года, на экраны тэлеканала «Беларусь-4 Брест» выйшаў першы выпуск Міністэрства дзяцінства. Хто памятае, чаму ён быў прысвечаны? Сяброўству. Правильно, і побач са мной сядзіць адзін з першых міністраў нашай праграмы. Так, Мікола? Так, Вероніка, быць першым вельмі адказна. У першым выпуску ганаровым госцем была Наталья Анатольевна Каліноўская, кіраўнік галоўнага ўпраўлення па адукацыі. Я вельмі хваляваўся. Напярэдадні свята 8 сакавіка я прымаў удзел у прамым эфіры на радыё. Мы разам з Дамінікай віншавалі ўсіх жанчын са святам вясны. Было цікава і незвычайна разумець, што ты гаворыш у мікрафон, а цябе чуе вялікая колькасць людзей, і ў цябе няма шансу на памылку. Яшчэ мне пашанцавала прымаць удзел у праграме, дзе віншавалі работнікаў радыё і тэлебачання з прафесійным святам. У мяне была магчымасць пазнаёміцца з таямніцамі тэлебачання і нават паспрабаваць сябе ў ролі вядучага навін. Гэтая справа мне вельмі спадабалася. Нам вельмі прыемна бачыць цябе ізноў у нашым міністэрстве дзяцінства. Паважаныя міністры, у нас тут яшчэ ёсць удзельнікі нашых праграм, так, Арына? Я удзельнічала ў тэлеперадачы Міністэрства дзяцінства. Гэта было цікава. Мая настаўніца бачыла мяне па тэлевізору і нават прапанавала мне 2 дзесяткі па літаратуры беларускай і беларускай мове. Мне спадабалася, бо я люблю нашу родную беларускую мову. Мне спадабалася атрымліваць новыя веды і удзельнічаць у гэтай тэлеперадачы. Нам вельмі прыемна тое, што і настаўнікі ў школах так цудоўна рэагуюць на міністэрства дзяцінства, так што я вам скажу адзін сакрэт. Сябры, толькі нікому, толькі для вас і для гледачоў. Калі хочаце мець дзясяткі па беларускай мове і па беларускай літаратуры, супрацоўнічайце з міністэрствам дзяцінства. Паважаныя міністры, ці любіце вы ляпіць сняжкі? Чароўны, любіце сняжкі ляпіць? Глядзіце, на гэтыя паперкі кожны з вас павінен напісаць нейкае пажаданне на будучы 2025 год. Кладзем пажаданне сюды, бярэм мандарынку, ну, канешне, з чароўную, і пасля ўсё, зразумела, лепім вось такі сніжок. Што будзе далей, растлумачу пасля. Сябры, скажыце, а ці ёсць сярод вас хто-небудзь, хто першы раз у міністэрстве дзяцінства? Я пачала глядзець вашу перадачу зусім нядаўна, калі там прымалі ўдзел мае сябры.
Мы з класам з цікавасцю глядзім вечарам у нядзелю вас па тэлевізары і нават запісалі для вас віншавальнае відэа на дзень нараджэння канала. Я нагадаю, што цэлы год у Міністэрстве дзяцінства дзейнічае тэлеграм-канал, і я мяркую, вельмі прыемна будзе нам атрымліваць віншаванне ў адрас усіх жыхароў Брэсцкай вобласці з Новым годам і з усімі зімовымі святамі. Мне вельмі спадабалася здымацца ў тэлеперадачы Міністэрства дзяцінства. Гэта цудоўны вопыт для мяне. Пасля здымкаў я стаў адчуваць сябе больш упэўнена. Мне стала прасцей адказваць каля дошкі на пытанне. А Міністэрства дзяцінства стала любімай тэлеперадачай маёй сям'і. Цяпер мы не прапускаем ніводнага выпуску. Як прыемна гэта чуць, я мяркую, вы бачылі ў адным з выпускаў і міру. Так, Вероніка, я з дзяцінства займаюся спевамі і мару здымацца на тэлебачанні ў музычных перадачах. А тут выпадкова на вуліцы мне пашчасціла прыняць удзел у віктарыне ад вашай перадачы. Акрамя таго, што нам уручылі падарункі, мне выпаў шанец пабываць і ў самой тэлевізійнай студыі. Дзякую вам, Вероніка і Міністэрства дзяцінства, за то, што на самой справе здымаюцца дзіцячыя мары. Ох, як нам прыемна гэта чуць. Міра, вы толькі што сказалі, што вам падабаюцца музычныя праграмы, так? Так. Паважаныя міністры, а ці хочаце, каб наша перадсвяточная праграма таксама стала музычнай? Так! Ну, тады сустракайце нашых сённяшніх гасцей. Вітаем вас, сябры! Мы прадстаўляем студыю мастацтва Ганны Мусвідас. І мы прыйшлі да вас з падарункам, з песняй, якая ўжо вельмі палюбілася беларускім слухачам. Я, часцінка твая Беларусь. Ёсць зямля, дзе анёлы жывуць, за людзьмі з вышыні назіраюць, там крыніцы шароўныя б'юць, над азёрамі буслы лятаюць, па зямлі дорачулкі цякуць, хвоі стройныя іх абдымаюць, там прыгожа шчасліва жывуць, прыгажэй той зямлі не бывае. Белокрылая, милая сердцу земля, назавжди я частинка твоя. Я частинка твоя, Беларусь. Ніби в казці ніяк не прочнуся, ранней птушкой за межа імкнуся, на обшары твоє, Беларусь. Я частинка твоя, Беларусь. Казка, где я ніяк не прочнуся, дабы током заўсёды імкнуся. Я частинка твоя, Беларусь. За лясами палі і палі, не окинешь красу эту вокам, сердце млеет от роз чистыни, и берез наполняется соком, там облоков цветный обрус, зяет солнечными променями, прорастает в тебе Беларусь, белорусскими я коренями. Белокрылая, милая сердцу земля, назавжди я частинка твоя. Я частинка твоя, Беларусь. Ніби в казці ніяк не прочнуся, ранней птушкой за межа імкнуся, на обшары твоє, Беларусь. Я частинка твоя, Беларусь. Казка, где я ніяк не прочнуся, дабы током заўсёды імкнуся. Я частинка твоя, Беларусь. Мы вельмі рады быць разам з вами. Жадаем усім гледачам Міністэрства дзяцінства шчаслівага Новага года. Міністры, давайте скажам дзякуй. Дзякуй! Я яшчэ з вялікім гонарам хочу сказаць, што Міністэрства дзяцінства таксама сёлета прымала віншаванне з нагоды вельмі важнай падзеі. Раскажаш, Дамініка? Так.
Сябры, а вы ведаеце, што мне пашчасціла быць на тэлевяршыне ў Мінску. Гэта конкурс прафесійнага майстэрства, у якім была прадстаўлена і наша праграма. І яна стала лаўрэатам конкурса. У номінацыі «Лепшая праграма для дзяцей і юнацтва». Гэта значыць, што мы ў ліку лепшых праграм для дзяцей у Беларусі. Вельмі добра. Давайте адзначым гэтую падзею апладысментамі, сябры. У гонар Міністэрства дзяцінства. Я хочу падзякаваць усім удзельнікам нашых праграм і усім гледачам. Без вас такі поспех і ўвогуле Міністэрства дзяцінства было немагчымым. А што гэта? І тут літары? Ой, і ў мяне таксама. Так, і адказнаму сакратару тут літар падкінулі. Напэўна, трэба скласці літары, каб атрымалася слова? Давайте паспрабуем, міністры, што ў нас атрымалася? Хто мяне клікаў? Я так рада завітаць да вас у Міністэрства дзяцінства. Вераніка казала, што вы спазняецеся. Я прабегла амаль 1000 кіламетраў, калі даведалася, што мяне паклікалі у Міністэрства дзяцінства. Але я прыйшла да вас з Марозам. Дзедам? Не, ён стары і спазняецца, але ён даслаў свайго малодшага брата. Тут заўсёды ўцякае. Будзем яго лавіць? Так! Вуха! Сосед! Стол! Вочы! Язык! Так, нос! Левая рука! Малайцы! Цудоўна справіліся сапраўдныя міністры. Дарагая Снегурка, ці дапаможаце вы нам яшчэ ў адной чароўнай справе, у чароўных сняжках? Мне падаецца, вы павінны разбірацца добра ў гэтым. Канешне, дапамагу. Так, каму якой дастанецца? Інтрыга. Хватай. Так. Артур, хватай. Я самы вялікі возьму. Мне таксама, Снегурка, таксама бяры. Таксама. Жадаю добрага здароўя і шчасця. Жадаю шчасця і 5 мільёнаў. Жадаю чароўнага новага году. Жадаю шчасця, здароўя і поспехаў у вучобе. Жадаю добрабыту і яркіх уражанняў. Жадаю добрых адзнак і толькі цікавых мар. Я хочу, каб Міністэрства дзяцінства набрало 100 000 праглядаў. Мне таксама дасталося па жаданню. Так, падаецца, гэта Дамініка пісала. І няхай так будзе пажаданне для ўсіх нас і для ўсіх тэлегледачоў. Я хачу, каб Міністэрства дзяцінства заняло тэлевяршыню. Вось такія добрыя пажаданні для кожнага з вас на наступны 2025 год. Снегурка, мы тут, дарэчы, не просто так сабраліся, мы тут падводзім вынікі года работы нашага міністэрства. У нас нават і навагоднія ёсць. Паслухаю з задавальненнем. Я яшчэ з мінулага года частенька гляджу выпускі Міністэрства дзяцінства. І мне вельмі падабаюцца выпускі пра мастацтва Беларусі, таму што я сам займаюся музыкай. Без музыкі свята не свята. Дарэчы, у мінулым годзе міністры дзяцінства ездзілі да Дзеда Мароза праверыць, ці ўсё гатова да надыходу Новага года. У нас нават ёсць міністр, які ездзіў у Белавежскую пушу да Дзеда Мароза, так, Артур? Так. Я асабіста перадаў ліст Дзеду Марозу. Я папрасіў у яго тактычную дошку для футбола. І, напэўна, Дзеду Марозу мой ліст спадабаўся так, што яшчэ ён падарыў мне новыя футзалкі. Я працягваю займацца футболам. І маю мару гуляць все лепш і лепш. У этом годзе у мяне ўзнагароды, кубак і медаль. Як цудоўна. Якія малайцы ў нас міністры. Дарэчы, сябры, зараз у вас будзе магчымасць асабіста сустрэцца з кім? Дзеда Мароза! Паклічым Дзеда Мароза 3 разы. Дзед Мароз! Дзед Мароз! Дзед Мароз! Прывітанне, міністры! Бачу. Міністэрства дзяцінства да Новага года гатова! Паважаны Дзед Мароз,
Традыцыйна ў нашым міністэрстве дзяцінства мы падпісваем рашэнне. Так. Каб міністры сёння адпачылі, яго напісала я. Ну а вы, калі ласка, агушце. І так, рашэнне нумар 55 Міністэрства дзяцінства. Няхай кожны год у міністэрстве дзяцінства будзе шчаслівым. А тут і яшчэ нешта ёсць. Вы скажаце, а нашыя міністры працягнуць. У Новы год разам з Міністерством дзяцінства! Дарагія сябры, мы жадаем вам усяго самага найлепшага у будучым 2025 годзе. Любіце сваю родную зямлю і абавязкова будьце шчаслівымі. Ну а мы дапаможам. Твоя